У якія страшныя падзеі хочуць уцягнуць беларусаў? Што вядома пра сакрэтны бізнес Ірыны Абельскай, таксама каго хоча абхітрыць Лукашенка і якую каманду ён даў сваім сілавікам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Трывожныя навіны з удзелам сумнавядомага беларуса. Любімая газета Пуціна «Камсамольская правда» апублікавала артыкул пра план нападу Еўропы на Расію ў 2027 годзе. Вайсковым экспертам у артыкуле выступіў экс-кіраўнік белтэлерадыёкампаніі Аляксандр Зімоўскі. Былога лукашэнкаўскага прапагандыста цяпер прадстаўляюць як вайсковага эксперта і медыакансультанта. Ды і ўвогуле артыкул нагнятае небяспеку, і Зімоўскі гэтую лінію ахвотна падтрымлівае. Ён кажа, што, цытата, «Брусэль сур'ёзна разглядае 2027 год як дату пачатку баявых дзеянняў». Канец цытаты. Акрамя таго, па меркаванні Зімоўскага, натаўскія стратэгі прыйшлі да высновы, што ў Расіі можна выйграць вайну на абмежаванай тэрыторыі, і гэта не прывядзе да ядзернага удару з боку Масквы. Зразумела, што ўсё гэта лухта, і еўрапейцам ніякая вайна з Расіяй не патрэбная, але з'яўленне такіх публікацый на самай справе гэта вельмі трывожны званочак, бо гэта можа быць часткай падрыхтоўкі расійскага грамадства да сапраўднай вайны з Еўропай. Зразумела, што нападаць будуць не еўрапейцы на Расію, а якраз наадварот. Расіяне атакуюць краіны Балтыі, Фінляндыю ці Польшчу, патлумачыўшы гэта неабходнасцю прэвентыўнага ўдара ці яшчэ якой-небудзь выдуманай прычынай. Ёсць і яшчэ адзін страшны момант. Відавочна, што ў выпадку такога павароту Беларусь разглядаецца Крамлём як мінімум як саюзнік, калі не суагрэсар. Колькі зарабляе маці Мікалая Лукашэнкі на сваім сакрэтным бізнесе? Партал «Зеркала» пацікавіўся прыбыткамі прыватнай гімназіі ў Драздах, якую заснавала Ірына Абельская. Летась гімназія зарабіла 2 мільёны 860 тысяч беларускіх рублёў, ці прыкладна 840 тысяч даляраў па курсе на канец года. Аднак чысты прыбытак, калі адмінусаваць усе расходы і падаткі, не такі вялікі. Ён склаў 128 тысяч беларускіх рублёў. Для параўнання, ў 23 годзе гімназія прынесла амаль удвая больш. Тады чысты прыбытак быў 257 тысяч беларускіх рублёў. Ну і як звычайна, ёсць адзін цікавы нюанс. Калі вы думаеце, што гімназія Абельская гэта чыста бізнес, то ўсё не так проста. Летась яна атрымала больш за 1 мільён 700 тысяч рублёў у выглядзе мэтавага фінансавання. З іх 200 тысяч гэта спонсарская дапамога, а астатнія 1,5 мільёны праходзяць як нейкія загадкавыя іншыя паступленні. У публічнай справаздачы не ўдакладняецца, адкуль прыйшлі гэтыя грошы, з бюджэту альбо прыватных дабрачынцаў. Аднак, мяркуючы па іншых даных, прыватная школа Абельскай атрымлівае і дзяржаўную падтрымку. Як паведамлялася раней, з 2020 па 2024 год гэтая гімназія на розныя закупкі выдаткавала як мінімум 500 000 рублёў з беларускага бюджэту. Тут нагадаем, што гімназія пачала працу ў 2020 годзе, і з ёй звязанае цэлае сузор'е блізкіх да Лукашэнкі персанажаў. Заснавальніцай была Ірына Абельская. Будавалася ўсё кампаніяй, звязанай з алігархам Гуцырыевым. У той гімназіі вучыліся 2 дачкі сярэдняга сына Лукашэнкі Дзмітрыя, а таксама гэтую навучальную установу скончываў і Мікалай Лукашенка. Акрамя таго, адметна, што на паперах гэтым бізнесам валодае афшорная кампанія з назвай Bloodberg Holdings Limited, якая зарэгістраваная на Кіпры, а сёння год вучобы ў гэтай гімназіі каштуе 1840 рублёў. У Літве не спыняецца розгалас пасля заявы Сяргея Ціханоўскага пра беларускія аўтаноміі за мяжой. Сам Ціханоўскі ўжо патлумачыў, што зусім не гэта меў на ўвазе, і нават прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа заклікаў суайчыннікаў не нервавацца, але ўжо панеслася, і цяпер дэпутат літоўскага сейма нават прапануе закрыць офіс Святланы Ціханоўскай. Член камітэта па нацыянальнай бяспецы і абароне сейма Літвы Вітаўтас Сініца назваў словы Сяргея Ціханоўскага, цытата, «замахам на тэрытарыяльную цэласнасць Літвы і яе дзяржаўны лад». Па выніку дэпутат прапануе даць Сяргею і Святлане Ціханоўскім, а таксама ўсім рэпрэсаваным беларусам у Літве статусы бежанцаў, але ж пры гэтым пазбавіць офіс Святланы Ціханоўскай акрэдытацыі як арганізацыю. Лукашэнкаўцы пахваліліся новымі затрыманнямі і пасадкамі чыноўнікаў. За 30 гадоў карупцыю вынішчыць так і не атрымалася, таму застаецца хваліцца, што змаганне з ёй ідзе бесперапынна. Цяпер лукашэнкаўцы рапартуюць пра гучную справу ў нафтавай галіне. Там за хабар быў затрыманы нейкі намеснік гендырэктара аднаго з прадпрыемстваў. Па словах сілавікоў, хабар ён браў рэгулярна і браў шмат. Агульная сума хабару склала амаль 800 тысяч беларускіх рублёў. Плюс аднойчы фігурант атрымаў за сваю дапамогу
дапамогу новенькі аўтамабіль прэміум-класа Audi Q6 коштам амаль у паўмільёна беларускіх рублёў. Цяпер асудзілі і начальніка, і тых, хто плаціў яму грошы. Былы намеснік дырэктара асуджаны на 10 гадоў калоніі, а камерсант на 4. Стала вядома таксама пра затрыманне яшчэ адной падобнай парачкі. Цяпер за карупцыю сядзе начальнік аддзела знешнеэканамічнай дзейнасці аднаго з заводаў Гомельшчыны. Па версіі следства, ён цягам 4 гадоў браў хабар ад прадстаўніка расійскай кампаніі. Цяпер абодва знаходзяцца пад вартай і, па словах сілавікоў, даюць прызнальныя паказанні. А ў Мінску ўзялі чыноўнікаў з камунальных службаў і будаўнічага прадпрыемства. Яны бралі грошы, каб кантракты на пастаўкі ад дзяржавы атрымліваў патрэбны бізнесмен. Цяпер усім свеціць да 7 гадоў за кратамі. Масавыя пратэсты адбываюцца ва ўкраіне. Людзей абурыў апошні законапраект, які фактычна падпарадкоўвае незалежныя антыкарупцыйныя органы генеральнаму пракурору. Дакумент ужо прынялі дэпутаты, і яго падпісаў Уладзімір Зяленскі, пракаментаваўшы, што антыкарупцыйная сістэма працягне працаваць, але без расійскага ўплыву. Але ж у буйных украінскіх гарадах людзі выйшлі на акцыі пратэсту заклікам накласці на закон вета. Мітынгі прайшлі ў Кіеве, Львове, Адэсе, Дняпры і нават нягледзячы на абстрэлы ў Сумах. Сумная гісторыя атрымала працяг. Больш за 2 месяцы прайшло з моманту трагедыі ў Ельску, дзе ў раённай бальніцы памерла 14гадовая школьніца. Следчы камітэт тады паведамляў аб правядзенні праверкі, але з тых часоў ніякай інфармацыі аб ходзе расследавання так і не з'явілася. Больш за тое, нават сям'і дзяўчынкі нічога не вядома пра вынікі праверкі. І з гэтай нагоды бацька загінула і выклаў у сацыяльныя сеткі эмацыйнае відэа, у якім падзяліўся сваім болем. Мужчына звяртаецца да ўлады і сілавікоў з просьбай агучыць хоць якую інфармацыю. Цытата: «Ніхто нічога не паведамляе. Я ўдакладняў, а мне сказалі, мы нічога не ведаем, гэтым займаюцца ў Мінску. Былі вынікі экспертызы ці не былі, я не ведаю. У каго пытацца, каму тэлефанаваць, ці трэба ладзіць нейкія скандалы, каб нешта даведацца, як дамагацца праўды». Нечаканыя гастролі сілавікоў Лукашэнкі. Цяпер у Пакістан прыехала вялікая беларуская дэлегацыя, каб абмеркаваць пытанні працоўнай міграцыі. І падобна, што гэта працяг падрыхтоўкі да прыезду пакістанскіх рабочых, які анансаваў Лукашенка. Прасцей кажучы, сілавікі дамаўляюцца, як будуць рэагаваць на парушальнікаў і пры патрэбе, як будуць высылаць іх назад у Пакістан. Вядома, што беларускую дэлегацыю Міністэрства ўнутраных спраў у Ісламабадзе узначальваў начальнік дэпартамента грамадзянства і эміграцыі Алексей Бягун. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў апошнімі днямі таксама знаходзіцца не ў Беларусі. Ён бавіць час у Кітаі, дзе сустракаецца з прадстаўнікамі мясцовай паліцыі, назірае за іх вучэннямі, зброяй і тэхнікай. Таксама абмяркоўваецца абмен курсантамі, так што, магчыма, у будучыні беларускія сілавікі будуць ездзіць на стажыроўку ў Кітай, а кітайскія ў Беларусь. Асаблівую цікаўнасць Кубракова выклікала кітайская тэхніка для разгонаў і падаўлення пратэстаў. Па выніку ён запрасіў пекінскіх калег да сябе, цытата: «Пераняць вопыт тактычнай падрыхтоўкі байцоў спецпадраздзяленняў беларускай міліцыі». Страшная актыўнасць сілавікоў і новая тактыка ўлады. Цяпер палітычныя рэпрэсіі ў Беларусі праходзяць па новых правілах. Максімальна ціха і непублічна. Людзей па-ранейшаму затрымліваюць і саджаюць, але ж робяць гэта без розгаласу. Праваабаронцы мяркуюць, што такім чынам беларускія ўлады хочуць зрабіць выгляд нармальнага жыцця, каб наладзіць адносіны з Захадам. Бо яшчэ да вызвалення Ціханаўскага амерыканскія дыпламаты адзначалі, Лукашенка абяцаў змягчэнне рэпрэсій узамен на зняццё найбольш балючых для яго санкцый. Пасля гэтага рэзка спынілася публічнае інфармаванне аб судовых пасяджэннях, якое было найбольш поўнай і аб'ектыўнай крыніцай інфармацыі аб маштабах зачыстак. Выглядае, што Лукашенка вырашыў схітрыць і тут, бо самі рэпрэсіі не спыніліся, а спісы экстрэмістаў і тэрарыстаў працягваюць рэгулярна папаўняцца. Тым часам беларуская міліцыя зноў зладзіла страляніну. Цяпер у Брэскай вобласці. Там, у адной з вёсак Ганцавіцкага раёна, па вуліцах бегаў п'яны мужчына, які неадэкватна сябе паводзіў. Калі прыехалі сілавікі, то вясковец дастаў нож і пайшоў на іх. У выніку адзін з міліцыянтаў стрэліў нападніку ў нагу, затым яму аказалі першую дапамогу і перадалі медыкам. Але ж пасля бальніцы вяскоўца чакае турма, бо на яго завялі крыміналку за напад на сілавікоў, а гэта да 7 гадоў калоніі.
Трагікамедыя адбылася ў Гомелі. Там жанчына выклікала міліцыю, каб выгнаць кума, які піў з яе мужам. Па выніку судзіць будуць усіх траіх, прычым найбольшыя праблемы ў самой жанчыны. Сітуацыя наступная. Калі прыехала міліцыя, то падвыпіўшыя мужычкі пачалі скандаліць з сілавікамі. У адказ міліцыянты адразу ж скруцілі мужа жанчыны. Тая не чакала такога павароту і паспрабавала выкупіць свайго благавернага, прапанаваўшы сілавікам 100 баксаў. У выніку затрымалі ўсё сямейства. Кума за з'яўленне ў п'яным выглядзе ў грамадскім месцы, мужа за абразу міліцыі, а на жанчыну завялі крыміналку за спробу даць хабар. Цяпер жанчыне пагражае штраф, папраўчыя работы, арышт ці нават пазбаўленне волі на 5 гадоў. Неверагодная гісторыя з Віцебшчыны. Там падчас апошніх ураганаў у вёсцы Вархі ветрам знесла будку з сабакам унутры. Па словах гаспадара, жывёлу закінула ў поле непадалёк ад дома. Праўда, будка прызямлілася ўдала і нават не развалілася, і кнопка, так завуць жывёлу, не пацярпела. Праўда, цяпер гаспадар жартуе, што ў кнопку варта перайменаваць у белку, а будку можна лічыць яе ракетай. Кур'ёзная гісторыя ледзь не скончылася трагедыяй. На аўтамабільным фестывалі ў Брэскай вобласці жанчына зрабіла глыток газіроўкі і выпадкова праглынула асу. У яе імгненна пачалася цяжкая алергічная рэакцыя, але на шчасце міліцыя пасадзіла небараку ў службовую машыну і хутка даставіла ў бальніцу. Дактары дыягнаставалі ў яе ацёк вінкі, жыццёва-небяспечны стан, пры якім лік ідзе на хвіліны. У выніку жанчыне ўдалося своечасова аказаць неабходную дапамогу, і цяпер яна праходзіць лячэнне ў рэанімацыі. Памёр вядомы беларускі археолог Эдвард Зайкоўскі. Ён спецыялізаваўся на вывучэнні неалітычных і бронзавых помнікаў, а таксама даследаваў старажытныя паганскія вераванні і першабытнае мастацтва на тэрыторыі Беларусі. Акрамя таго, Зайкоўскі быў аўтарам некалькіх навукова-папулярных прац, сярод якіх кніга пра старажытную беларускую кухню. Вучонаму было 72 гады. У лесе пад Гроднам знайшлі незвычайную лісічку. Яна вырасла проста з вачніцы чэрапа загінулай жывёлы, падобна, што лася ці аленя. У каментарыях адразу разгарэлася спрэчка, ці можна браць такі грыб. Эксперты кажуць, што рызыкаваць усё ж не варта, бо чэрап жывёлы не самае гігіенічнае месца, і наўрад ці ён ляжыць у лесе пасля дэзінфекцыі. У махляроў з'явілася новая схема. Цяпер яны ствараюць у інтэрнэце суполкі, якія прапануюць беларусам паскоранае афармленне дакументаў, напрыклад, пашпартоў ці пасведчанняў кіроўцы. Робіцца гэта, каб выцягнуць з чалавека яго асабістыя даныя. Затым такія звесткі могуць выкарыстаць для званкоў нібыта з міліцыі, узлому банкаўскіх рахункаў альбо афармленне крэдытаў на даверлівую ахвяру. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.